Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Кліч Полесся. Ляскавічы сустрэлі гасцей міжнароднага фестывалю этнакультурных традыцый. Самыя дружныя і творчыя. У рэгіёне выбралі сям'ю года. Унікальныя рэліквіі. У Гомелі прэзентавалі каталог ікон з фондаў палацава-паркавага ансамбля. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. У Ляскавічах прайшоў фестываль этнакультурных традыцый «Кліч Полесся». На пляцоўцы пад адкрытым небам музыка, народныя абрады, рамёствы і традыцыйная кухня. Госці фестывалю маглі знаёміцца з самабытнай культурай палешукоў, паўдзельнічаць у майстар-класах. Ганаровым госцем фестываля стаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Кіраўнік дзяржавы адзначыў, што палешукі – гэта беларусы са знакам якасці. Пра тое, як захоўваецца культурная спадчына і як палескія традыцыі застаюцца запатрабаванымі ў сучаснай аўдыторыі. У нашым сюжэце. Фестываль на беразе Припяти проводится по инициативе президента Республики Беларусь с 2010 года. Александр Лукашенко не раз говорил о прыгажосці мясцовай прыроды. Уражаны веліччу Полесся і талентамі яго жыхароў, кіраўнік дзяржавы прапанаваў правесці фестываль, а потым і вывесці яго на міжнародны ўзровень. За гэты час Кліч Полесся стаў унікальнай культурнай падзеяй для нашай краіны. Сегодня на фест мы привезли самых лепших майстров. Гончар, самый лепший наш Игорь Михайлович привез, старался до фесту, аж мокрый, але ж такую прыгажосць до нас привез. Поглядите, калі ласка, аж вачам радостно. Удзельнікі фестывалю носьбіты і пераемнікі мастацкіх традыцый, аўтэнтычныя фальклорныя калектывы. У праграме свята пад адкрытым небам майстар-класы, музычна-забаўляльныя і танцевальна-гульнявыя конкурсы, выставы і канцэрты. Выбираем один горшочек. Любой. У гэтых горшочках знаходзіцца тое, што не купіш ні за якія грошы. Калі ласка, любы. Давайте ближе к вам, который. Што гэта? Пшено? Гэта хлеб наш. Пшаніца, жыта, авёс, гэта хлеб. Значыцца, пшаніца сімвалізуе што? Урожай? Багацце, дабрабыт у вашым доме. У гэтым годзе у вас будзе у хаце багацце, дабрабыт. І ўсё самае добрае. Мы ж якраз брелок богатства купілі. Калі ласка, яшчэ 3 горшочки. А я вот Калі этот ласка. выбираю. Вось, мужчына выбраў Грэцкія грэцкія арэхі. Ён моцны будзе, сильны, як грэцкі арэх. Воодушевлены этой атмосферой, колоритом. Ну и мы, как настоящие полешуки, не могли не приехать, не поддержать наших земляков. Очень нравится организация и для людей постарше, и для детей. Все организовано на высшем уровне, и аттракционные, и какие-то дегустационные столы. Вот, приобрели себе дедушку такого классного, все ручной работы. У народных традыцыях душа палешука. Свае тэматычныя падворкі прэзентавалі 8 раёнаў Гомельшчыны і 4 Брэскай вобласці. Сёлета свята аб'яднана агульнай тэматыкай «Сэрца Полесся ў жаночых далонях» і прысвечана выдатным жанчынам. Падворак Калінкавіцкага раёна прадстаўлены ў гонар Паліны Лапацік, кіраўніка ансамбля «Бярозаўскія пералівы». З самага дзяцінства гэта ўсё любіла і усвойвала свае душы. Через вось тую саламінку з жыта я прыжымала от сюды на лоб, так? І калі ігралі старыя музыканты, то паслухаўшы іх, пасучы там госці дзесь за сялом, я пераіначвала на свой лад вот гэтыя мелодіі і думаю, як жа зайграць. І вот аднойчы ў 8 класе я ўзяла гармонік, пашчупала яго туды-сюды, туды-сюды. І за 2 нядзелі я ўжо іграла як старыя музыканты. А гісторыя ансамбля «Дубравіца» пачалася больш як паўстагоддзя таму. Ля вытокаў творчага аб'яднання стаяў цясляр Каўгаса Мікалай Кавалевіч. Справу бацькі працягвае Ганна Бурак, якая зараз узначальвае калектыў. Сёлетні фестываль «Кліч Полесся» для жанчыны асаблівы. Ён супаў з днём нараджэння. На двайное свята прыехала ўся вялікая сям'я. Семья – это дороже всего. Семья здоровая, хорошая, и бабушка будет здорова, хорошая. И всем здоровья я им желаю, я за их всех переживаю, чтобы они жили здоровенькие, веселенькие. А ў Хмельніцкім раёне прадставілі вобраз Ганны Чарнушкі з рамана Івана Мележа «Людзі на балоце». Яе лёс – сімвал стойкасці і працавітасці, мужнасці і кахання. Госці зазірнулі за парадай да грушы прадказанняў. Гэта тая самая груша, пад якой пакахаліся Васіль і Ганна, галоўны герой рамана «Людзі на балоце».
Вось, гэта груша непростая, яна з прадказаннямі ды прародствамі. Вось наша спелая грушка. Одну бярэце і глядзіце сваё прадказанне на будучыню. Вось, які вас жадае лёс. Старажытныя рамёствы, абрады і глыбокая сувязь чалавека з прыродай. Палеская самабытнасць з'ява унікальная. Яна захавалася дзякуючы ізаляванасці рэгіёна балотамі і лясамі. І фестываль «Кліш Палесся» нібыта маштабная дэманстрацыйная пляцоўка усяго таго, што прадстаўляе аўтэнтычнасць і непаўторнасць спрадвечных традыцый палешукоў. Сярод распаўсюджаных рамёстваў нашых продкаў – саломапляцення. Такім спосабам выраблялі галаўныя уборы, цацкі і упрыгожванні. Сама выхожу в поле. Сама это все сушу, да, процесс трудоемкий. Для Гомельшчыны фестываль мае і сур'ёзнае сацыяльна-эканамічнае значэнне. Ён садзейнічае развіццю турызму, народных промыслаў і малога бізнесу. Яго самабытнасць і арыгінальнасць прыцягваюць тысячы гостей. В Брестской области, в Гомельской области, я думаю, что оно будет поддержано. Предложено, чтобы фестиваль был не раз в 2 года, а ежегодно. И здесь представлен юг нашей страны, сохранение традиций на Полесье, чтобы наша страна, ну, наверное, с таким фестивалем знакомиться с местными традициями, с историей, как они сохраняются, что было в наших традициях и передавалось из столетия в столетие. Поэтому этот фестиваль – это наша история, наши традиции. В целом он подчеркивает нашу жизнь и наше развитие. Асаблівы гэты край і для прэзідэнта, і стаўленне да людзей таксама асаблівае. Александр Лукашенко заўсёды адзначаў таленты і працавітасць палешукоў. Дзякуючы ім за апошнія дзесяцігоддзі ў рэгіёне развіваецца прамысловасць, ствараюцца новыя вытворчасці, а з імі працоўныя месцы. Полесье стало магутным культурным центром. По утверждению историков, это действительно так от жизни. Полесье – прародина славян. Отсюда наши истоки. Здесь, на этих крутых берегах полноводной Припять, среди бескрайних дубрав и водной природной красоты, наши корни красивого, умного и достойного народа. Поэтому, принимая решение о проведении фестиваля в 2010 году, мы полагали, что он станет еще одним поводом собраться вместе 3 братским народам – белорусам, русским и украинцам. И, конечно, мы рады видеть здесь, на общей исторической родине, всех славян, всех без исключения и не только их. Мы рады, что к нам приезжают много гостей. Дорогие полешуки, за годы своей работы президентом я исколесил весь мир. Меня трудно чем-то удивить, но, приезжая сюда, я каждый приезд свой восхищаюсь Припятским Полесьем и людьми, живущими на этой земле, с их особой душой, миропониманием и жизненным укладом. И сегодня, благодаря, в том числе, нашему фестивалю, мы сохраняем и приумножаем это богатейшее историко-культурное наследие. Делаем все, чтобы каждый мог приехать сюда и посмотреть, как жили наши предки, как бережно мы относимся к истории, культуре, к родной земле. Александр Лукашенко заўсёды бачыў на Полессі вялікі патэнцыял. Быў ініцыятарам праграм адраджэння гэтага краю. У іх аснове простыя і зразумелыя задачы – мадэрнізаваць заводы, ствараць новыя прадпрыемствы. У людзей павінна быць дастойная работа і зарплата. Аб гэтым заўсёды гаварыў прэзідэнт. А працаваць тут умеюць. Палеская зямля славіцца сваімі ураджэнцамі, якія пакінулі яркі след у гісторыі суверэннай Беларусі. На фестывалі «Кліш Палесся» склалася добрая традыцыя – уручаць узнагароду ганаровы паляшук. Сёлета лаўрэатаў 4, 2 прадстаўнікі Гомельшчыны, дырэктар прадпрыемства «Сатурн-1» Михаил Саскевич і загадчык Тонежскага сельскага дома культуры Тамара Прыбылавец. Правядзенне фестывалю «Кліш Палесся» супала са знакавай падзеяй. Аграры рэгіёна намалацілі 1 000 000 тонн збожжа. У гонар гэтага дасягнення старшыні гомельскага аблвыканкама Івану Крупко уручылі асаблівы каравай з 1 000 000 тонны. Низкий поклон всем за 1 000 000 тонн.
Фестываль «Кліч Палесся» завершаецца, але яго традыцыі працягваюць жыць у песнях, рамёствах, народных абрадах і памяці тых, хто стаў часткай гэтага свята. Для гасцей ён стаў яркім знаёмствам з самабытнай культуры Палесся і падарыў немала цёплых уражанняў. А для майстроў, калектываў і захавальнікаў традыцыі яшчэ адной магчымасцю сустрэцца, абмяняцца вопытам і перадаць свае веды новым пакаленням. Свята аб'ядноўвае людзей вакол агульнай культурнай спадчыны. І без сумненняў гэты кліч будзе гучаць у Ляскавічах зноў і зноў. Дмітрий Котов, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Захаванне сямейных традыцый, талент і ўзаемавыручка. У Гомелі адбыўся абласны этап 7-га рэспубліканскага конкурсу «Сям'я года». За права прадставіць рэгіён у фінале змагаліся 6 шматдзетных каманд, якія прайшлі сур'ёзны адбор сярод амаль сотні прэтэндэнтаў. Хто атрымаў ганаровы тытул, ведае Алеся Федарцова. Апошнія хвіліны падрыхтоўкі за кулісамі. Сям'я Казловых прадстаўляе спартыўны Гомель. Маці Яўгенія і бацька Уладзімір – майстры спорту і выхавальнікі 5 дзяцей. У іх доме пануе дух перамог, але сапраўдным звязуючым звяном для сям'і стала музыка. Кіраўнік сям'і піша песні і спявае іх пад гітару разам з жонкай. Особое вдохновение дарит рождение детей. Рождается ребенок, и просто песня сама пишется. Вот у нас по рождении каждого ребенка написана песня. Эти песни посвящены нашим детям. И так как мы семья спортсменов и с женой мы меломаны, у нас дома дух спорта, дух творчества. Конкурс для нас – это очередной такой праздник для семьи, возможность поучаствовать, возможность побыть среди таких же классных семей. И для наших детей это будет тоже запоминающееся, тоже для нас важно. Кожная з каманд прэзентавала не толькі творчыя нумары, але і важныя сацыяльныя праекты. Сям'я Фаміных з Веткаўскага раёна прадставіла ініцыятыву «Матуля». Гэта серыя сустрэч з моладдзю па тэме шматдзетнасці, якую яны раскрылі ў сваёй візітоўцы. Мы хотим показать, что многодетная семья – это радость, счастье и много позитива, чтобы именно вот это мы транслируем нашим выступлениям. У нас много песен, много каких-то вот развлекательных таких моментов, танцев, поэтому мы хотим показать, что все весело, хорошо и позитивно. У кожнай каманды магутная падтрымка родных. Каб дапамагчы дзецям и побалеть за их у зале, маці Анастасии Фоминой приехала с Донецка. Я приехала, чтобы поддержать детей. Я очень хочу, чтобы они участвовали во всех мероприятиях, чтобы они веселились и жили спокойно и мирно под вашим белорусским небом. Конечно, болеть очень буду очень много хлопать и очень много переживать. Рэспубліканскі конкурс праходзіць ужо ў 7-й раз. Фіналісты дэманструюць партрэт сучаснай беларускай сям'і. Бацькі паспяхова сумяшчаюць кар'еру і выхаванне, а дзеці здзіўляюць сваімі талентамі. Падтрымка бацькоўства і шматдзетнасці ў нашай краіне – дзяржаўны прыярытэт. Конкурс также демонстрирует, что у нас сегодня золотые времена для рождения, воспитания детей, для такого благополучного материнства, поскольку все 3 системы сегодня и социальной защиты, и здравоохранения, и образования буквально лелеет семью на каждом этапе рождения детей, воспитания, особенно до 3 лет. Асаблівае ўражанне ў членаў журы пакінула сям'я Новікавых са Жлобіна. Бацька працуе на БМЗ, маці ў лясгасе, а дзеці займаюцца фігурным катаннем і хакеем. Тэма сямейнага праекта – аднаўленне лесу. Вообще не ожидали. Ехали в надежде, да, знали, что там очень сильные команды будут. Готовили, конечно, номер, что-то, свое, какую-то изюминку, но вообще не рассчитывали на победу. И это наверное, все написано на наших лицах, эмоций не передать вообще. Тут, какое-то происходит волшебство, чудо какое-то, до сих пор под впечатлением находимся. Готовы ехать на республику? Всегда готовы. Будем готовиться. Ради таких моментов, когда мы выступаем, когда дети радуются, когда слезы счастья на глазах у детей, конечно, это все уже отходит на второй план, это усталость и все остальное. А так, конечно, мы очень рады. По выніках конкурсу бронза ў сям'і Фаміных з Веткі, срэбра ў сям'і Пержаніца з Лельчыц. Пераможцамі абласнога этапа сталі Новікавы са Жлобіна. Цяпер іх чакае адказны этап – фінал рэспубліканскага конкурсу, які адбудзецца ў кастрычніку ў Мінску. Алеся Федарцова, Ігор Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».
Замест загінуўшых ясеняў і каштанаў высадзяць новыя дрэвы. У Гомелі гэтай восенню плануецца зялёная рэканструкцыя. Пераўтварэння чакаюць гарадскія скверы і вуліцы. Маштабная трансфармацыя зялёнага фонду пачалася яшчэ летась. Выдалена амаль 1500 сухіх і пашкоджаных дрэў. Узамен высаджана 8000 новых. Аднак санітарную высечку прадоўжаць. Выдаленню падлягаюць дрэвы, пацярпелыя ад ясеневай зладкі і загінуўшыя каштаны па вуліцы Камсамольскай. Спецыялісты таксама распрацавалі канцэпцыю па азеляненні сквера імя Грамыка. Галоўная асаблівасць – спалучэнне відаў. Большое количество хвойных, то есть смарагды, шаровидные, тисы, присутствуют казацкие можжевельники, гортензии много присутствует. Все эти данная продукция будет в осенний период высажена на благоустройстве и на компенсационных посадках нашего города. Пробуем внедрить экзотические виды внедрением. Также мы тоже самое рассматриваем предложения наших горожан, которые что-то хотят. Но, естественно, специалисты смотрят, могут ли эти данные виды пород соответствовать и как бы прижиться вместе, потому что деревья, они как люди, по соседству. Могут ужиться, могут не ужиться. Знойдуць сваё месца пад сонцам іглічныя пароды, туі, ядлоўцы, а таксама івы. Пачаць кампенсацыйныя пасадкі плануецца ўжо ў сярэдзіне верасня. Акрамя таго, новы добраўпарадкавы сквер з'явіцца і ў Новабелецкім раёне. Выратаваныя рэліквіі, іконы ў рызах, абразы, напісаныя па старажытных канонах і творы народных майстроў. Калекцыя іканапісу музея Гомельскага палацава-паркавага ансамбля налічвае больш за 500 экспанатаў. Зараз яны даступныя для агляду ў серыі каталогаў. Выданні прэзентавалі ў палацы Румянцевых і Паскевічаў. У аснову палацавай калекцыі легла частка збору культавых прадметаў князёў Паскевічаў, якая ацалела пасля ліквідацыі дамавой царквы палаца. Пазней калекцыя папаўнялася ўзорамі стараабрадніцкай іканапіснай традыцыі і нават рэліквіямі, перададзенымі мытнікамі, спыніўшымі спробу кантрабанды. 4 каталогі ікон – вынік шматгадовай працы некалькіх пакаленняў рэстаўратараў і музейных супрацоўнікаў. Каталогі ў поўным аб'ёме прадстаўляюць калекцыю іканапісу. Самая ранняя датировка икон, которые хранятся в фондах нашего музея, это 17 век. Это живопись на дереве темперная, резьба по кости. Это иконы, которые самые дорогие из нашей коллекции. Но не менее дорогие и те, которые, может быть, были написаны более поздний период времени, 19-й, даже начало 20-го, но которые имеют очень драматическую историю. В частности, у нас происходит одна икона из ветки Спаса Нерукотворной, которая пострадала в период Великой Отечественной войны, когда освобождался город Ветка. И на ней есть следы пуль. Каталогі адрасаваны шырокаму колу чытачоў. Выданні ўжо выклікалі вялікую цікавасць. У Гомельскай вобласці на 16 жніўня абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі за высокай тэмпературай паветра. Чакаецца пераменная воблачнасць без ападкаў. Вецер паўднёва-заходні хуткасцю 3,8 метраў за секунду. Днём магчымыя парывы да 14. Мінімальная тэмпература паветра ўначы складзе плюс 9-14 градусаў, месцамі да 17. У дзень паветра прагрэецца да плюс 29-34. Да навінаў кампаній. Уборачная ў агракамбінаце «Холміч» Рэшыцкага раёна афіцыйна завершана. Аграрыі з гонарам справіліся з задачай і запоўнілі засекі. Да акцыі па ўшаноўванні перадавікоў жніва далучылася гандлёвая сетка «Капеечка». Яе прадстаўнікі прыехалі на поле, каб павіншаваць лепшых аграрыяў рэгіёна. Уборочная кампания в агрокомбинате «Холмич» длилась больше месяца и завершилась с результатом 14 600 тонн. Это на 200 тонн больше, чем в прошлом году. Достигли таких цифр благодаря полной отдаче. На полях работали 9 экипажей предприятия. Все намолотили 1000 тонн и больше. Конечно, это огромная гордость за своих людей. Я очень рад, и все предприятие радуется, что у нас такие результаты, что люди побеждают. То есть это уборочное своего рода соревнование, в котором участвуют комбайнеры, водители. Все хотят сделать это быстрее, качественнее, больше, быстрее, выше, сильнее. И это у нас получилось, поэтому настроение у всех хорошее. Сейчас будем приступать к севу озимых культур. Те же самые люди, которые работали на уборочной, сейчас будут сеять новый урожай и тем самым идти к новым победам.
Сеть «Копеечка» откликнулась на призыв главы государства обратить особое внимание на тружеников села и поддержать их в полях. Рекордсмены получили в подарок сертификаты номиналом 500 рублей на покупки в магазинах сети. Для компании ЗАО «Доброном» большая честь поддержать людей, которые своим ежедневным трудом обеспечивают продовольственную и экономическую безопасность нашей страны. Поблагодарить их за их труд, поддержать их семьи. И сегодня мы здесь хотим отметить самых лучших передовиков Гомельской области. Среди тех, кто задавал темп всей уборочной, комбайнер Антон Держановский. На чествование он пришел с главной группой поддержки – женой и детьми. Те, в свою очередь, тоже не остались без подарков. В преддверии учебного года торговая сеть порадовала детей школьными принадлежностями. Это было очень неожиданно, что компания «Доброном» нас отметила и поздравила. И это очень хорошее подспорье к школе. И мы ходим, посещаем магазины и будем посещать, особенно после таких подарков. Спасибо им огромное. Очень все понравилось. И деткам понравилось, да? Понравились подарки? Да. Спасибо. Инициатива сети «Копеечка» – яркий пример социальной ответственности и искренней заботы о людях. Торговая сеть еще раз доказала, что для нее важно быть не просто любимым магазином у дома, но и надежной опорой. Виктория Шахворостова, Михаил Синицын, Александр Чернышевич. Телерадиокомпания «Гомель». Свята стылю і айчыннай якасці. У Гомелі адкрыўся новы магазин жаночага адзення вядомага гродзенскага вытворцы АСВ «Колекция». Бездакорны крой, прэміум якасць і шырокі памерны рад даступны ў самым цэнтры горада Гомеля па праспекце Перамогі 15. Усе падрабязнасці далей у сюжэце. Бренд АСВ «Коллекция» – имя, за которым стоит многолетняя производственная культура и безупречная репутация. Свой путь компания начинала с выполнения сложнейших заказов для требовательных рынков Франции, Канады и США. Жесткие международные стандарты и строгий контроль технологов научили шить четко, чисто и правильно. Сегодня отечественный производитель с гордостью представляет свои коллекции во всех областных центрах Беларуси. Мы представляем женскую одежду АСВ «Коллекция», производители города Гродно. Мы на сегодняшний день представлены во всех городах областных Республики Беларусь. Мы представляем коллекцию для женщин серьезного возраста, будем вот так говорить, бальзаковского возраста. Здесь можно рассмотреть размерный ряд, который начинается от 46 до 58. Хочу выразить огромную благодарность руководителю Беллегпрома, а также хотела бы выразить огромную благодарность руководству города Гомеля, облсполкому, горосполкому за предоставленную возможность аренды помещения. В новом торговом объекте гомельские модницы найдут богатый костюмный ряд для деловых будней, а также уютную осеннюю коллекцию элегантных пальто и полупальто. В год белорусской женщины открытие такого магазина стало долгожданным событием для первых покупательниц. Наши гомельчане давно заслужили такой магазин для различного формата, различного типа фигуры. И сегодня даже в первом приближении, посмотрев ассортимент этого торгового объекта, хочу отметить, что любая женщина, гостья нашего города, гомельчанки найдут по своему вкусу непременно и для повседневного делового стиля, а также для каких-то праздничных вечерних мероприятий. Подчеркните свою индивидуальность и обновите гардероб к новому сезону изысканными новинками от бренда АСВ. Ваша коллекция красоты и комфорта ждет вас по адресу: город Гомель, проспект Победы, 15. Приходите за покупками и создавайте свой безупречный стиль вместе с АСВ «Коллекция». Кристина Иванушкина, Ольга Коновалова, Александр Шведаков, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.